Журавлиный крык, частка 5. К ночы ветер памалу сціхаў, але затое аднекуль шумлівай цемрадзі пачаў накрапваць дождж. Адразу намоклі аблавухія пілоткі на галовах байцоў, пакрысе набрыньвалі вільгаццю і цяжэлі каляныя шынялі. Свежа раскапаная зямля хутка бралася граззю і наліпала да чаравікоў. Поўныя маўклівай невясёласці байцы зноў уляглі ў працу. Болей вобмацкам, чым што-небудзь бачачы, яны скраблі ў цемры лапаткамі, капалі траншэю, каб злучыць ёю ўсе стралковыя ячэйкі. Тая трывога, што нечакана ўзгарэлася ў іх ад нядаўняй перастрэлкі ў тыле, спакваля сціхала, наткнуўшыся на суровую непахіснасць старшыновай упэўненасці ў сваю сілу і ўдачу. Карпенка, здаецца, быў спакойны, ранейшы, хіба толькі меней прыкрыкваў на людзей і трохі прымоўкнуўшы. Але іншыя таксама працавалі моўчкі, болей слухалі, ці мала чаго магла прынесці гэтая франтавая непагодная ноч. Напрацаваўшыся і аддаўшы лапатку Аўсею, старшына прысеў на бруствер і сцішыўся. Чым болей мінала часу з моманту іхняй ростані са сваім батальёнам, тым усё шчыльней агартвалі яго клопаты думкі. За дзень яны адарваліся ад ворага, знясіленыя бамбёжкамі. Полк спяшаўся адступіць за лес, акапацца, наладзіць абарону і як-небудзь утрымацца на лясным рубяжы. Дарогу подступ да гэтай абароны камбат загадаў абараняць суткі. Ноч стаіць, вось ціхая, а хто ведае, які будзе заўтрашні дзень. Не немцы пойдуць, дзе іншым шляхам, а мо наваляцца на гэтую дарогу, і тады, вядома, ім шасцярым прыйдзецца сербануць гора. Гэтая думка ўвесь час грызла старшынова нутро. Пакуль ён памагаў Аўсееву капаць ці сядзеў, услухоўваючыся ў гукі ночы. З выгляду спакойны і заўжды ўпэўнены ў сваіх учынках, Карпенка на самай справе быў не такі. Але за працяглы час камандзірства ён засвоіў сабе правіла ўсё няпэўнае хаваць у сабе, а напаказ выстаўляць толькі скамянелую ўпэўненасць і непахісную цвёрдасць волі. Твая праўда ці не, а сказаў трымай сваё. Так некалі вучыў яго старшына звыштэрміновай службы бровараў. І Карпенка на ўсё жыццё запомніў мудрыя словы старога служакі. Дождж усё капаў і капаў рэдкімі дробнымі кроплямі, ад якіх макрэў твар, і па скронях, сцякаючы да шыі, непрыемна каціліся халодныя струмені. Старшына ўстаў з бруствера і агледзеўся, дбаючы пра асцярогу. Забывацца аб якой ім тут не выпадала. Усе капалі. Побач свісты Аўсеяў, з таго боку старожкі, чутно было, варушыўся глечык, а так з усіх бакоў абкладвалі зямлю глухая ноч, непахаць, халадэча і цьмяная, як даўні забыты клопат, неўразумелая трывога. Нічога не ўчуўшы, Карпенка ўзяў з бруствера свой мокры ручнік і, каб засцерагчы ад яго ад дажджу, паставіў пад сцяну старожкі. Пасля ён туды ж перанёс 2 скрынкі патронаў і спыніўся ля гразкай зямлі над траншэяй, дзе сапучы і пакрэктваючы варушыўся Аўсею. Баец пачуў старшыну і, не разгінаючыся, і ўсё дзяўбучы лапаткай, паскардзіўся. Сізіфава праца, дзяўбеш і ніякага следу. Дрэнна дзяўбеш, значыць, думаючы аб іншым, сказаў Карпенка. Аўсею кінуў цёмную яму лапатку і выпрастаўся. А наогул, да якога д'ябла ўсё гэта? Полк адышоў. А намі прыкрыўся? Як гэта называецца? Ён быў змораны, цяжка дыхаў і гаварыў з даўно набалелай злосцю. Гэта называецца выставіць заслон, спакойна адказаў старшына. Ага, заслон. А чым канчаецца такі заслон, табе, камандзір, вядома?
На што ты намякаеш, га? Зазлаваўся Карпенка. Аўсеев заварушыўся ў траншэі, шпурнуў цёмную груду і сказаў тонам, які гаварыў, дарэмна спрачацца аб тым, што і так зразумела. Што намякаць, ты і сам ведаеш, смертнікі мы, вось хто. Ведаеш што, Аўсею, памаўчаўшы зацята, сказаў старшына. Ты думай, што хочаш, але балбатаць не смей, чуеш? Ён не хацеў болей размаўляць з гэтым байцом, які дужа хутка здагадваўся аб усім, чаго лепей было б не ведаць яму, і пайшоў прэч. Боты коўзаліся па размоклых камяках зямлі, зморанае цела вярэдзілі зябкія дрыжыкі. У чорным наваколлі спорна шумеў дождж, бубніў на даху старожкі аб нейкі кавалак бляхі. Старшыне было непрыемна, што яго затоеныя ад самога сябе здагадкі і падазрэнні так лёгка разгадаў гэты хітраваты, башкавіты баец. За колькі дзён службы з ім Карпенка так і не ведаў, які на самай справе гэты Аўсею, і як яму, камандзіру, ставіцца да яго. Было б гэта ў мірны час, дык бадай з Аўсеева выйшаў бы неблагі баец. Такі на палітзанятках атрымліваў бы адны пяцёркі. Лепей за многіх управляўся б з фізо, ды і наконт іншых навук таксама шмат каму давялося б пазайздросціць яму. Але цяпер, у ліхі час вайны, Аўсею сваёй хітрасцю, празмернай здагадлівасцю і кемнасцю наконт розных ходаў-выхадаў не падабаўся старшыне. Праўда, прамых прычын для абурэння яшчэ не было, і таму было цвёрдай упэўнасцю ў справядлівасці свайго пачуцця. «От добра», – задаволена сказаў Карпенка, падыходзячы да глечыкавай пазіцыі. У цемры ночы невыразна чарнеў высокай хрыбцінай ладны бруствер, які накапаў гэты баец. А недзе ў цёмнай глыбіні траншэі ўсё шоргалі і шоргалі з лапаткі новыя камякі сырой зямлі. Карпенка памаўчаў, задаволены стараннем маладога байца. Хацеў пахваліць яго, але стрымаўся. Такія паслухмяныя, як глечык, у мірны час пры пэўных здольнасцях таксама бываюць добрымі чырвонаармейцамі. Дысцыпліны яны не псуюць, за іх учынкі да начальства не выключаць. Але які ён будзе заўтра, гэты ціхманы пакорлівы глечык, пэўна ўткне голову ў куст сваёй траншэі, у кут сваёй траншэі і будзе дрыжаць, пакуль наўкола адгрыміць бойка, а мо і горш. Самае цяжкае ў такім выпадку, як старшына ведаў па сабе, гэта пачатак. Перажыць яго, вытрымаць. А там пачне ўжо гартавацца сапраўдны баец. Ты скуль, глечык? – запытаў Карпенка, стоячы над траншэяй. Я з Беларусі, Бешанковіцкага раёна, калі чулі, сціпна адказаў баец. А як жа ты тут апынуўся ў Расіі? Уцёк, быў у Віцебску, у ФЗН учыўся. А як немцы падышлі, уцёк. У Смаленску пайшоў у ваенкамат, прынялі ў армію. Добраахвотнік, значыць? Знарок здзівіўся старшына. Ды не, мой год пачалі ўжо прызываць. Якраз у той дзень у ваенкамат загад прыйшоў. Браць 23-й год. Ды колькі ж табе? Ну, лічыце, з 23-го года, ужо 18. Так, небагата, задуменна зазначыў Карпенка. З чаго гэта ты адзін капаеш? Дзе пшанічны? Ды ладна, я і адзін спраўлюся, сціпна адказаў з цемры глечык. Пшанічны, паклікаў старшына. Давай, памагай. Што на аднаго хлопца наваліў гэтулькі капаніны? Недзе побач, не дужа паспешна вылазячы з ячэйкі, заварушыўся ў бульнягу пшанічны, адарваны ад сваіх затоеных думак. Гэты раз ён не пярэчыў, паслухмяна ўскочыў глечыкаву траншэю і ўзяў з яго рук лапатку. А дождж усё спарнеў. Цяжэйшы рабіўся на плячах шынель, боты чвякалі ў набрынялым вільгаццю доле. Ад чыгункі старшыну клікнуў свіст. Карпенка падышоў да яго. Прымай работу. Усё, абвясціў баец. Старшына ўлез у траншэю, прайшоў крокаў колькі. У адным месцы яна была да пояса, не болей. Давай глыбей, так не пойдзе. Віцька свіст мудрагеліста вылаяўся, пастаяў, аддыхаўся
і, заўзята папляваўшы на далоні, зноў пачаў працу.